Сябры, што адбылося, гэтая сімвалічная чарга у гэтыя хвіліны дайшла да плошчы Незалежнасці ў Мінску. Вось я зараз знаходжуся на скрыжаванні плошчы Незалежнасці і вуліцы Свердлова, праспекта Незалежнасці. Гэта перада мной будынак галоўпаштамта Незалежнасці 10. І вось яна адсюль пачынаецца. Зараз гэтая чарга. Атмасфера абсалютна фантастычная тут. Кіроўцы сігналяць. Тут насамрэч даволі шмат людзей. Вядома, крыху гэтая чарга перарываецца, у тым ліку і праз такі вось ландшафт мясцовы. А вось Андрей Кабанаў трапіўся нам насустрач, які таксама некуды нешта транслюе. Гэта проста фантастыка, без жартаў. Вось, на ганку паштамта нікога няма, але бачыце, далей, вось далей людзі ізноў з'яўляюцца, і зноў гэта чарга з пэўнымі абмежаваннямі, на сацыяльнае дыстанцыяванне, на фізічнае дыстанцыяванне працягваецца. І можна ісці, і ўжо калі шчыра не ведаю, дзе яна пачынаецца. Вось заканчэнне гэтай чаргі, як бы мы заспелі. Тут абсалютна розныя людзі, і не толькі людзі, як мы бачым. Пляскаюць у лапкі, гуляюць, проста фантастыка. Кіроўцы сігналяць непарыўна, абсалютна непарыўна, калі пачынаецца дарожны рух. Кіроўцы пачынаюць сігналіць. Даўно я такога, калі шчыра, ў Мінску не бачыў. Можа, і ніколі. Мне здаецца, што ў 2011 годзе, пра які я яшчэ помню, ўсё ж такі все было у крыху меншых маштабах, больш кампактна, на пятачку побач з ГУМам. Там паміж праспектам Незалежнасцю і плошчай Свабоды. Ну а зараз тут просто вау. Просто вау. Люди і люди. Як нехта толькі што пажартаваў, побач з намі людзі, якім няма чаго губляць, акрамя сваіх ланцугоў. Ну і яшчэ, вядома, тут ёсць даволі шмат ціхароў з камерамі. Яны таксама, як я зараз з тэлефонам, яны з камерамі ідуць здоўж гэтага натоўпу. Людзі ім кажуць, калі ласка, здымайце, мы не супраць. Што ж, не скажу, што гэта самая вялікая пратэсная акцыя за гісторыю незалежнай Беларусі, але, безумоўна, гэта самая доўгая пратэсная акцыя. Доўжыцца на некалькі кіламетраў. Толькі ад плошчы Кубаколаса да Кастрычніцкай, да станцыі метро Кастрычніцкая 2 кіламетры, а мы бачылі, што чарга расцягнулася яшчэ на одну станцыю метро. Ад плошчы Кубаколаса да плошчы Незалежнасці людзі выйшлі, таму што яны незадаволеныя, таму што яны супраць таго, што зараз адбываецца і якую стратэгію ўлады прынялі для гэтых выбараў. І гэтыя людзі нічога не баяцца.